Вітаю, дорогие сябры! В сённяшнім выпуску паговорым з вами пра гісторыю кнігадрукавання ў Кітаі. Гэта вельмі цікавая тэма, паколькі калі мы яе ўзгадваем, то стыкаемся з дзівосным парадоксам. У еўрапейскай культуры прынята лічыць, што чалавецтва абавязана кітайцам тром вялікім вынаходніцтвам. Гэта папера, компас і порах. Самі ж кітайцы лічаць, што ў іх было 4 вялікіх вынаходніцтва і што сам спосаб кнігадрукавання таксама вынайшлі менавіта яны. І чым жа справа? У вельмі старажытныя часы, эпоха дынастыі Сун, гэта першае-другое стагоддзя нашай эры, у Кітаі была вельмі распаўсюджаная такая тэхніка, як ксілаграфія. Што яна пад сабой мела на ўвазе? На драўляной дошачцы выгравіроўваўся пэўны тэкст і пасля пакрываўся лёгкім слоем чарнілаў ці кінавары, на гэтую гравюру накладалася папера ці шоўк і такім чынам атрымоўваўся адбітак. Вядома, такім спосабам не надрукуеш вялікі тыраж, аднак пэўную колькасць абсалютна магчыма, гэта быў даволі просты і адносна танны спосаб. Таму ён быў настолькі папулярны ў тыя часы. У тую ж эпоху рамеснік Бішэн кітайскі вынайшаў больш прагрэсіўны спосаб рухомых літараў. Ён выразаў такія гліняныя квадрацікі, на іх выгравіроўваў асобныя іерогліфы. Пасля пры дапамозе воска наляпляў гэтыя квадрацікі на металічную ці драўляную дошачку і таксама рабіў адбітак на паперы ці шоўку. І калі патрэбна было перамясціць гэтыя квадрацікі, перамясціць літары, каб скласці новы тэкст, ён падаграваў гэты воск і адпаведна перамяшчаў. Аднак, на жаль, гэты прагрэсіўны спосаб, набліжаны да сучаснай тыпаграфіі, не набыў пэўнага распаўсюду ў Кітаі, паколькі, па-першае, кітайцы заўсёды лічылі тэкст больш вартым з пункту гледжання эстэтыкі, чым функцыі інфармацыйнай. То бок, прыгожа напісаныя другія іерогліфы ацаніліся нашмат больш, чым друкаваны іерогліф. Так. Па-другое, як вы памятаеце, іерагліфічная сістэма пісьма, яна вельмі складаная і было вельмі доўга і марудна ўсе гэтыя іерогліфы асобна выгравіроўваць. І па-трэцяе, кітайцы так і не дайшлі да тэхналогіі прэсу, якую ім толькі ў 19 стагоддзі прынеслі з заходняй Еўропы. Таму, мабыць, еўрапейцы і лічаць, што кітайцы так і не вынайшлі ўласнага кнігадрукавання. Цікава яшчэ ўзгадаць, што ў 15 стагоддзі гэты спосаб, які быў вынайдзеным Бішэнам, пачалі актыўна выкарыстоўваць у Карэі. Дарагія сябры, спадзяюся, вам было цікава. Калі вам цікава даведацца больш пра лінгвістыку і тэхналогіі, калі ласка, падпісвайцеся на наш канал, прыцягнем у наступных відэа.